Беларусь замяшаная ў вываз рапсу з акупаваных Расіяй украінскіх тэрыторый. Пра гэта паведаміў беларускі расследніцкі цэнтр. Расія ў парушэнне міжнароднага гуманітарнага права вывозіць з украінскай тэрыторыі сельгаспрадукцыю і пазней перапрадае як сваю уласную. Дык а пры чым тут Беларусь? Пра гэта мы сёння пагаворым у піку свабоды. Мяне завуць Дмітрий Гурневіч. А мой сённяшні госць Станіслав Івашкевіч, кіраўнік БРЦ. Прывітанне. Вітаю. Станіслав, дык у чым жа насамрэч замяшаная Беларусь? Прычым тут яна да гэтага вось, я не ведаю сказаць, супрацьзаконнага факту? Значыць, гэта другая частка нашага расследавання. Першая, якую мы рабілі супольна з Украінскай службай Рады Свабоды схемы і з тамтэйшым таксама рухам Кіборг, дарэчы, увайшло зараз у спіс фіналістаў украінскага нацыянальнага конкурсу журналісцкіх расследаванняў. І тая першая частка, яна апавядала пра то, як у прынцыпе расійская акупацыйная адміністрацыя вывозіць зерне, захопленае ў Херсоншчыне, і экспартуе па розных краінах свету, ну, перадусім гэта краіны так званага глобальнага поўдня. У гэтай другой частцы мы паказваем менавіта беларускі аспект, як гэтае зерне патрапляе ў Беларусь. І некалькі кейсаў мы разабралі, якія ўдалося даказаць, вот прямо, што называецца, ад элеватара в акупаванай Украіне да элеватара в акупаванай Беларусі, і ёсць некалькі такіх буйных гульцоў. І адкуль вы ведаеце, што гэты рапс адтуль перавозіцца ў Беларусі, перапрацоўваецца ў Беларусі? Так, значыць, мы апрацавалі зліў ад украінскіх актывістаў Кіборг. Там былі пастаўкі, якія рэгістраваліся ў сістэме зерня такой расійскай, і пастаўкі ў тым ліку Беларусь. Значыць, нам удалося пацвердзіць гэта пры дапамозе адкрытых крыніцаў, адкрытай расійскай базы сертыфікатаў якасці, яшчэ адной расійскай адкрытай базы ЗДИС, дзе мы некаторыя дэталі, якія там адкрытыя, параўноўвалі з тым, што бачылі ў базе, і такім чынам пераканаліся, што гэтыя дадзеныя праўдзівыя. Там потым узнікаў момант такі, што не ўсе гэтыя пастаўкі маглі адбыцца, значыць, мы паказалі толькі рэальна тыя, што адбыліся. Ну і вось адна, напрыклад, сістэма гэта была такая, што кампанія чачэнская, значыць, якой валодае, там номінальна валодае жанчына з грозненскага села, але мы пры дапамозе досведу праз сацыяльныя сеткі выйшлі на рэальнага ўласніка, якому потым датэліліся. Гэта прадстаўнік такога клана Ісаевых, блізкага да Рамзана Кадырова. Адзін з іх загінуў разам з Ахматам Кадыровым, сядзеў на трыбуне, калі яго ўзрывалі на стадыёне ў Грозным. Другі атрымліваў ордэн з рук Рамзана Кадырова. І яны купляюць зерне у гэтых фермераў з акупаванай Херсоншчыны і прывозяць у Беларусь, там перапрацоўваюць, робяць з гэтага рапсавае масла і экспартуюць далей. Значыць, апрача таго, там ёсць яшчэ такі важны момант, што мы заўважылі, што гэтае зерне, яно істотна ніжэй рынкавага кошту каштуе. То бок гэта наводзіць на думку, што фермераў прымусова скупаецца па нізкім закупачным кошце, і гэта пацвярджае тое таксама, што, напрыклад, пастаўшчык той канкрэтнай пастаўкі, фермер, які вырабіў прадукцыю для той канкрэтнай пастаўкі, ён быў, значыць, вельмі праўкраінскім актывістам яшчэ з 2014 году. З пачаткам поўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну ён удзельнічаў у розных акцыях мірных пратэсту супраць акупацыі і ў акцыях салідарнасці. Потым патрапіў у турму на акупаванай тэрыторыі, і пасля гэтага ўжо ягоная кампанія, ягоная маёмасць з'яўляецца ў расійскім рэестры, дзе ён запісаны уласнікам, што хутчэй за ўсё сведчыць да таго, што ён быў прымушаны да супрацы з акупацыйнай адміністрацыяй. І ў тым ліку мы бачым, што не прыбыткі ад гэтага атрымліваюць не фермеры з акупаванай Херсоншчыны, наадварот, вымушаны прадаваць па заніжаным кошце, а вось гэтыя пасярэднікі, у прыватнасці чачэнскія. Я пералічу потым яшчэ некалькі, згадаю толькі спачатку адзін момант, што ёсць яшчэ адзін
пункт пабораў з гэтага рапсу гэта калі яны прыязджаюць по акупаваных тэрыторыях, дзе стаяць ваенныя патрулі, то паводле значит, одного из этих доставцев он скардзіўся, что эти патрули российские ракетируют эти грузы, которые выезжают с оккупованной Херсонщины в России. Рапсы и семена подсолнечника мы возим, да, как бы. Я имею в виду Херсонский, из Херсонщины, или вы в общем говорите сейчас? Я говорю вообще, как бы, знаете, честно, и Херсонщина для меня, ну, вот вся вот Крым, Херсонщина, да, вот Херсон, что-то Запорожье, я ну, основное все равно у меня оттуда, да, есть Таганрог, есть где-то минеральные воды, вот, то есть, ну, как бы Ставропольский край, да, основное все равно вот как бы мы вот оттуда, вот, берем. В основном покупатели у вас откуда? У меня Республика Беларусь. Наш суразмоўца, дырэктар расійскай кампаніі «Торгтрейд» Вадзім Алексеев. Ён ахвотна распавядае пра асаблівасці вядзення бізнесу на Херсоншчыне і скардзіцца на сістэму пропускаў і хабарніцтва на выездзе з вобласці. Военная какая-то полиция или кто они останавливают машину и требуют документы, они требуют документы на груз, и говорят, должен быть пропуск, да? Из бедных белорусов пытаются вытащить последние 2-3 тысячи рублей. Вот. Или остановить эту машину, и вот она стоит и тупит. И просто, как вынуждают его, бедного, идти на какой-то компромисс. Не имея на это полномочий, они все идут, понятно, когда перед тобой 3 мужика с автоматами. Гаварлівасць Алексеева тлумачыцца проста. Ён быў упэўнены, што размаўляе з начальнікам аднаго з дэпартаментаў расійскай адміністрацыі ў Херсонскай вобласці. А на самай справе размаўляў з журналістам БРЦ. Яшчэ толькі одно удакладненне. А ў чым, як бы, палягае вось сама незаконнасць гэтай практыкі? Паколькі, гэты фермер прадае гэта зерне, я так разумею, гэта кампанія ў Расіі, і тым больш беларускія не мусяць ведаць, адкуль яно паходзіць. Па-першае, беларускія ведаюць, адкуль яно паходзіць, таму што у іх сертыфікат адпаведнасці зарэгістраваны в афіцыйнай расійскай базе, і там указана паходжанне гэтага зерня. Гэта першае. Другое, у чым незаконнасць? Першае, гэта ў тым, што, в прынцыпе, это акупаваная тэрыторыя і не маюць права акупацыйныя ўлады на яе тэрыторыі ажыццяўляць мытныя аперацыі, што тычыцца міжнароднага права. Другое, мы бачым, што гэтыя фермеры рэпрэсаваныя і змушаныя прадаваць зерне ніжэй рынкавага кошту. То бок, калі рынкавы кошт на той момант быў каля $480 за тону, то яны прадавалі каля $330 за тону. І на гэта ёсць ва ўкраінскім заканадаўстве, у прыватнасці так адмыслова прапісаная норма, гэта атрыманне выгады за кошт выкарыстання трагедыі. Значит, это особно ад марадзёрства распрацаванае заканадаўства ва ўкраіне. І тут мы бачым тыповы гэтаму прыклад, што выкарыстанне трагедыі выкарыстоўваецца для таго, каб атрымлівалі пасярэднікі блізкія альбо да Рамзана Кадырова, альбо да партыі «Адзіная Расія» звышпрыбыткі за кошт перапродажу гэтага ў Беларусь. А Беларусь, адпаведна, парушае гэтым суверэнітэт Украіны, першае, што гандлюе з акупаванымі абласцямі, і другое, атрымлівае выгаду ад таго, што ад прымусу, які чыніцца на фермераў у акупаванай Украіне. А гэта ўвогуле вялікія аб'ёмы, якія Беларусь пастаўляюцца? Значит, мы здолели идентификовать только 5000 тонн. Это то, что мы докладно ведаем, что, значит, оно есть в базе, и оно отрымало сертификат якости в России, значит, было вывезено на территорию России, что было зарегистрировано в базе СДИС, значит, по проездных документах, и что было увезено в Беларусь. Вельми тяжко было множество поставок, на які у нас не было полного ланцужка доказов, и тому теоретично не могли не отбыться, и мы их не включили. Тому мы думаем, что это объемы в разы большие, але то, что конкретно удалось доказать, это около 5000 тонн. До речі, ви казали про чеченський там слід, а так само у вашому розслідуванні є інформація, що до гэтага датычныя так само люди, звязаныя з правладнай расійскай партыяй, пракрамлёўскай, «Адзіная Расія». Хто конкретно? Так, значит, гэта один з
Гэта адзін з дэпутатаў ад партыі «Адзіная Расія», былы грамадзянін Украіны, які перайшоў на бок Расіі, вельмі актыўны стаў у падтрымцы сваёй расійскай акупацыі, нават ягоную сямейную краму наведваў падчас візіту Дмітрий Медведзеў. І яны, значыць, падобна, што дзякуючы такой лаяльнасці дамагліся такіх прывілеяў для сябе, як дазвол на экспорт гэтага херсонскага таннага па заніжаных коштах зерня. Атрымліваецца, гэты акурат дастаўся ён найвялікшы з усіх, той, да которого прыходзіў Дмітрий Медведзеў, на чыю краму наведваў Дмітрий Медведзеў. А чачэнцы мы уже не першы раз бачым, было расследаванне таксама з Guardian, важных гісторый, якія таксама распавядалі пра розныя чачэнскія кампаніі, якія экспартуюць украінскае зерня. Таму, значит, няма такога адназначнага тлумачэння, чаму менавіта чачэнцам дастаюцца гэтыя выгодныя падрады. Можна сабе прыблізна уявіць, што вось як рухаюцца расійскія войскі, уласна расійскія мабілізаваныя, якія ваююць, а следам ідуць кадрыўцы, якія забяспечваюць іх паслушэнства расійскіх мабілізаваных, і атрымаюць за гэта, адпаведна, грашовую выгаду. Стась, а хто з'яўляецца партнерамі ў Беларусі гэтых кампаній з Расіі? Значит, у Беларусі это розныя кампаніі. Адна з іх гэта уласны завод па перапрацоўцы рапсу і вырабу з яго рапсавага алею, які належыць усё тым жа чачэнцам, Ісаевым. І яны з гэтага свайго завода, яны завозяць гэта на дзяржаўны элеватар, што, дарэчы, яшчэ адзін доказ таго, што дзяржаўныя органы Беларусі ведаюць гэта, таму што для того, каб дзяржаўны, это такі закон, што каб дзяржаўны элеватар прыняў, яны павінны атрымаць з гэтым зернем сертыфікат якасці, каб пацвердзіць, што это зерне не заражанае там нечым шкодным. Адтуль яны перагружаюць гэта на свой завод, на заводзе робяць рапсавае масла і экспартуюць яго далей. Дарэчы, партнёр гэтага чачэнца Ісаева ў Беларусі, ён раней працаваў на высокай пасадзе ў Еўраторгу, а пасля гэтага працаваў таксама на высокай пасадзе ў такой кампаніі Custom Service. Custom Service гэта это буйны лагістычны аператор у Беларусі, а больш за ўсё вядома, што адно з яго падраздзяленняў перайшло пад асабісты кантроль Віктора Шэймана, быў перарэгістраваны, была створана кампанія Global Custom на базе аднаго з бізнесаў уласнікаў Custom Service, і гэтая кампанія Global Custom належала тагачаснай палюбоўніцы, цяперашняй жонцы Віктора Шэймана, тады яна была студэнткай і пляменніцы першай жонкі Віктора Шэймана, которая працуе цырульніцай ў Адэсе. То бок з гэтага мы мяркуем, што это асабісты бізнес Віктора Шэймана. Тым не менш, нам не ўдалося зразумець, ці гэты дзялок Якубовіч, ці ён усяж мае нейкае дачыненне да Custom Service, ці проста перайшоў працаваць на гэтых чачэнцаў. А астатнія атрымальнікі грузу гэта розныя беларускія сельскагаспадарчыя арганізацыі, як дзяржаўныя, так і прыватныя. А ці ёсць некая юрыдычная на іх адказнасць за гэта ўсё? Ці толькі нясуць адказнасць той, хто купляе на акупаваных тэрыторыях, то есть это расійскія кампаніі? На сённяшні дзень увогуле міжнародныя захады па прадухіленні продажу у тым ліку сельскагаспадарчай прадукцыі, забранай на акупаваных тэрыторыях, ці забранай за бясцэнак на акупаваных тэрыторыях, даволі мала гэтаму увагі удзяляецца міжнароднай супольнасцю. І тут цяжка сказаць у сувязі з гэтым, паводле якіх нормаў адпаведна судзяцца такія ўчынкі. І мы спадзяёмся, што у тым ліку нашае расследаванне, вось гэта ўжо другая частка, прывядзе да таго, што гэтая праблема будзе паднята вышэй на ўзровень тых, хто прымае рашэнне ў развязе ў Злучаных Штатах, і гэтаму будзе дадзена адпаведная прававая міжнародная ацэнка. Пакуль што мне цяжка сказаць, якую гэта нясе за сабой адказнасць. Станіслав, і апошняе, скажыце, а ці гэта адзіны выпадак, калі вось з акупаваных украінскіх тэрыторый ёсць нейкі бізнес і ў ім Беларусь замяшаная?
Гэта не першы выпадак. Былі расследаванні у прыватнасці Кацярыны Андрэевай, якая знаходзіцца ўжо каторы год за кратамі пасля 2020 года. Яна разам з мужам Ігорам Ільяшам рабіла расследаванне яшчэ ў 2016, падаецца, годзе пра свежаакупаваныя тады тэрыторыі, а менавіта пра Крым і так званая ДНР і ЛНР, як беларускія ўлады вялі гандаль з імі. Ну, дакладней, беларускія суб'екты гаспадарання вялі гандаль з імі. Ну, але калі, скажем так, той выпадак, хаця і быў сам па сабе незаконны, але з другога боку не быў настолькі гэта не была настолькі адназначна ацэньванай ситуации международной тады, карацей, полномасштабные территории, захопленные в вынику полномасштабного уварвання, по ідеі павінна быць гандаль з акупацыйнай адміністрацыі там ацэнены міжнароднай супольнасцю больш строга і больш жорстка, потому что тады вялікай рэакцыі, в принципе, таксама не было на тое расследаванне, на гандаль з акупаваным Крымам і самаабвешчанымі ЛДНР. Таму, да, мы спадзяемся, што вось гэтыя чарговыя кейсы нарэшце прымусяць міжнародную супольнасць звярнуць на гэту увагу і учыніць адпаведныя крокі для того, каб былі наступствы. И все-таки еще одно докладнение. Так само в вашем расследовании есть сказ про то, что не толькі Беларусь, у Беларусь гэта пастаўлялася, там згадваюцца таксама краіны Еўрапейскага звязу, напрыклад, краіны Балтыі, там Бельгія, здаецца. То есть што выходзіць, што таксама гэтыя краіны парушаюць тыя самыя правілы, якія патэнцыйна можа парушаць Беларусь, вось быць замяшаны у гэты працэс? Нам не удалося доказаць канкрэтна, што хотя бы одна з гэтых паставак потрапила с оккупованных территорий у Евразиаз. Есть компании, которые гандлююць аграрной продукцией з оккупованных территорий и таксама гандлююць з еўрапейскімі краінамі. Значит, вось таким чынам бывае сувязь. А тое, пра што вы кажаце, тое, што ў нашым расследаванні было, гэта рассказывалось, в принципе, откуль, куды поступае зерне з Беларусі і з России поступала у першым паўгоддзі 2024 года, і гэта так краіны Балтыі, Грэцыя і Бельгія. Але трэба дадаць, што неўзабаве пасля нашага першага расследавання Еўразвяз увёў забараняльныя пошліны на імпорт зерня з Беларусі і з России. Гэта тут нельга припісаць, мы не можем припісаць сабе заслугу за гэта. Это, як я ўжо казаў, быў шэраг расследаванняў да гэтага, які паказваў, што патэнцыйна у гэтых аб'ёмах, якія ішлі з Беларусі і России, могла быць прадукцыя з акупаваных украінскіх тэрыторый. Але нам ніводную пастаўку даказаць нам не ўдалося, але гэта магчыма. Дзякуй вялікі, Станіслаў. Я нагадаю, што мы гаварылі пра расследаванне беларускага расследніцкага цэнтру, но цалкам ёсць на сайце гэтай журналісцкай арганізацыі. Дзякуй вялікі, Станіслаў. Вы глядзелі «Пік свабоды». Я, Дмітрый Гурневіч, з Прагі. Заклікаю вас таксама ставіць лайкі пад гэтым відэа і каментаваць яго, калі вы знаходзіцеся ў бяспецы. Будьце разам з намі, заставайцеся са свабодай.